Клайв Льюіс. Хронікі Нарніі. Племяннік чараўніка. Раздзел першы. Не тыя дзверы. Гэтая гісторыя пра тое, што адбылося даўным-даўно, калі ваш дзядуля быў яшчэ немаўляткам. Гісторыя вельмі важная, бо тлумачыць, як пачаліся вандроўкі з нашага свету у Нарнію і назад. У тыя часы містер Шерлок Холмс яшчэ жыў на Бейкер-стріт і Бэстаблы, яшчэ шукалі скарб на Льюішэм-роуд. У тыя часы хлопчыкі штодня мусілі насіць цвёрдыя каўняры, і школы былі горшыя, чым цяпер. Але вось ежа была лепшая. А што да цукерак, то не буду апісваць, якія смачныя і танныя яны былі, бо ад гэтага ў вас пацякуць слінкі. І ў тыя часы ў Лондане жыла дзяўчынка, якую звалі Полі Пламер. Яна жыла ў адным з дамоў, што стаялі цесным шэрагам, сцяна да сцяны. Аднойчы раніцай яна выйшла ў сад за домам і ўбачыла, як нейкі хлапчук залез на плот з боку суседскага саду. Полі вельмі здзівілася, бо раней у тым доме ніколі не было дзяцей. Там жылі старыя халасцякі, містер Кэтерлі і міс Кэтерлі, брат і сястра. Таму яна зацікаўлена паглядзела на хлапчука. Яго твар быў вельмі брудны. Нібыта ён спачатку выпацкаў рукі ў зямлі, моцна паплакаў і пасля выцер твар рукамі. Сказаць па праўдзе, амаль гэтак і было. «Вітаю», – прамовіла Полі. «Вітаю», – азваўся хлапчук. «Як цябе завуць?» «Полі», – адказала Полі. «А цябе?» «Дыгары», – адказаў хлапчук. «Ого, якое смешнае імя!» – хіхікнула Полі. «А Полі яшчэ больш смешнае», – заўважыў Дыгары. «Няпраўда», – запярэчыла Полі. «Праўда», – адказаў Дыгары. «Прынамсі, я умываюся», – сказала Полі. «Табе варта было зрабіць тое самае, асабліва пасля...» Тут яна змоўкла. Яна збіралася мовіць пасля таго, як ты плакаў, але падумала, што гэта будзе няветліва. «Так, я плакаў», – сказаў Дыгары. Яму было ўсё адно, што пра яго падумаюць, бо ён быў моцна засмучаны. «Ты б таксама плакала, калі б ўсё жыццё пражыла за горадам, мела поні, у вас у садзе цякла рака, а пасля цябе прывезлі б жыць у гэтую жудасную дзірку». «Лондан зусім не дзірка», – абурылася Полі. Але хлапчук быў настолькі ўзрушаны, што не звярнуў на яе ніякае ўвагі і працягнуў. «І калі б твой бацька быў далёка, у Індыі, і табе трэба было пераехаць да цёткі і дзядзькі, сапраўднага вар'ята, а каму такое спадабаецца? І калі б гэта было праз тое, што яны даглядаюць тваю маму, якая вельмі хворая і памірае». Тут яго твар скрывіўся, як у чалавека, які спрабуе стрымаць слёзы.
Я не ведала, прабач, сказала Полі. І каб перавесці размову на штосьці больш вясёлае, запыталася: містер Кэттерлі насамрэч вар'ят? Ну, ён ці з глузду з'ехаў, адказаў Дыгары, ці яшчэ што. Цётка Леці забараняе мне заходзіць у яго кабінет на гарышчы. Ужо адно гэта падазрона. І вось яшчэ што. Кожны раз, калі ён звяртаецца да мяне падчас абеду, а з ёй ён ніколі нават не спрабуе паразмаўляць, цётка загадвае яму змоўкнуць. Яна кажа: не турбуй хлопчыка, Эндру. Або: я ўпэўненая, што Дыгары не хоча слухаць пра гэта. Ці: Дыгары, ці не пагуляць табе ў садзе? А што ён спрабуе сказаць? Я не ведаю. Ён ніколі не паспявае сказаць шмат. Але гэта яшчэ не ўсё. Учора ўвечары, калі я ішоў спаць, то праходзіў міма лесвіцы на гарышча, і мне здалося, я пачуў скрык. Магчыма, ён замкнуў там звар'яцелую жонку? Так, я пра гэта ўжо думаў. Або друкуе фальшывыя грошы. Ці, можа, ён былы пірат, як той чалавек у пачатку выспы скарбаў, і ўвесь час хаваецца ад сваіх былых сяброў піратаў. Як цікава, сказала Полі, ніколі не думала, што твой дом такі незвычайны. Табе, можа, ён і здаецца цікавым, сказаў Дыгары, але ты так бы не думала, калі б табе давялося там спаць. Як бы табе спадабалася ляжаць без сну і прыслухоўвацца да крокаў дзядзькі Эндру, які крадзецца да дзвярэй твайго пакоя? І ў яго такія жудасныя вочы. Так Полі і Дыгары пазнаёміліся. Быў пачатак летніх вакацыяў, ніхто з іх не паехаў на мора, яны бачыліся ледне кожны дзень. Іхнія прыгоды пачаліся перш за ўсё таму, што тое лета было адным з самых дажджлівых і халодных за апошнія гады. Таму дзеці даследавалі будынак. Проста дзіва, як шмат можна дазнацца з дапамогай свечкі ў вялікім доме ці ў двух суседніх дамах. Полі ўжо даўно разведала, калі адчыніць невялічкія дзверы ў каморы на гарышча яе дома, пабачыш бак для вады і цёмны прагал за ім, у які можна асцярожна залезці. Гэты цёмны прагал нагадваў тунэль з цагляным мурам з аднаго боку і схілам даху з другога. У даху былі невялічкія шчыліны паміж лістамі шыферу, праз якія прабівалася святло. Падлогі тунэля не было. Даводзілася пераступаць з бэлькі на бэльку, а паміж імі быў толькі гіпс. І калі наступіш на яго, то праваліся наўпрост у пакой. Прастора за бакам была кантрабандысцкай пячорай Полі. Яна прынесла туды рэшткі скрыняў, сядзенні ад старых крэслаў, іншыя рэчы такога ж кшталту, і зрабіла паміж бэлькамі нейкае падабенства падлогі. Тут яна трымала скрынку з рознымі скарбамі, аповед, які яна пісала, і, само сабою, пару яблыкаў. Полі часта піла тут імбірны ліманад, старыя бутэлькі рабілі гэтае месца яшчэ больш падобным да пячоры кантрабандыстаў. Дыгары спадабалася пячора. Свой аповед Полі яму не паказала, але больш яго зацікавіў
тунэль. Як ты думаеш, запытаўся ён, ці доўгі гэты тунэль, у сэнсе, ці ён сканчаецца там, дзе і твой дом? Не, адказала Полі, ён цягнецца далей, не ведаю, наколькі. Тады мы можам прабрацца ўздоўж усяго шэрагу дамоў. Так, сказала Полі, неверагодна. Што? Мы можам трапіць у іншыя дамы. І нас схопяць, як злодзеяў. Ну не, дзякуй. Ой, разумнік. Я думала пра наступны дом пасля твайго. А што ў ім такога? Ён пусты. Тата кажа, што колькі мы тут жывём, ён заўсёды быў пусты. Слухай, давай паглядзім, што там, сказаў Дыгары. Ён быў значна больш узрушаны, чым можна было б меркаваць па яго голасе. Вядома ж, ён, як і вы на яго месцы, думаў пра розныя прычыны, чаму гэты дом так доўга стаяў пусты. Полі таксама разважала пра гэта. Ніхто з іх не вымавіў словаў «дом з прывідамі». І абодва адчувалі, калі ўжо ўзнікла ідэя паглядзець, што ў гэтым доме, было б ганьбай адступіць. Як наконт прабрацца туды зараз? Запытаўся Дыгары. Давай, пагадзілася Полі. Можам не ісці, калі не хочаш, сказаў Дыгары. Я пайду, калі ты пойдзеш, адказала яна. Як мы даведаемся, што мы менавіта ў тым доме? Яны вырашылі, што вернуцца на гарышча, памераюць крокамі яго, а таксама адлегласць ад адной бэлькі да наступнай. Так яны даведаюцца, колькі бэлек над адным пакоем. Пасля трэба будзе дадаць яшчэ прыкладна 4 крокі на адлегласць паміж двума гарышчамі і столькі ж на спальню абслугі. Такім чынам атрымаецца даўжыня аднаго дома. Калі прайсці такую адлегласць двойчы, яны будуць у канцы дома Дыгары, пасля любыя дзверы прывядуць іх у пусты дом. Але я не думаю, што ён сапраўды пусты, сказаў Дыгары. А што ты думаеш? Мяркую, там нехта таемна жыве і выходзіць толькі ўначы з ліхтаром. Раптам мы выкрыем банду злачынцаў і атрымаем узнагароду? Не можа быць, каб дом пуставаў усе гэтыя гады. У ім павінна быць нейкая таямніца. Тата казаў, што гэта, магчыма, з-за каналізацыі, прамовіла Полі. Фу! Ну вот дарослыя заўсёды знаходзяць нецікавыя тлумачэнні, сказаў Дыгары. Цяпер, калі яны размаўлялі пры дзённым святле, а не пры свечках у кантрабандысцкай пячоры, ім здавалася значна менш верагодным, што ў пустым доме жывуць прывіды. Яны памералі крокамі гарышча, взялі аловак і склалі, што ў іх атрымалася. На пачатку іх выйшлі розныя адказы, і нават калі яны нарэшце вынайшлі агульны, я не ўпэўнены, што ён быў слушным. Але дзеці спяшаліся распачаць экспедыцыю. Трэба ісці ціха, сказала Полі, пакуль яны ізноў прабіраліся за бак з вадой. Паколькі справа была сур'ёзнай, кожны з іх узяў свечку. У Полінай пячоры іх захоўвалася шмат. У тунэлі было вельмі цёмна, пыльна, а таксама цягнуўска выш. Яны пераступалі з бэлькі на бэльку моўчкі
і толькі шапталі адно аднаму: «Мы прайшлі вашае гарышча». Або «Тут павінна быць сярэдзіна нашага дома». Ніхто з іх не спатыкнуўся, свечкі не згаслі, і нарэшце яны дабраліся да маленькіх дзвярэй справа ад іх. Вядома, дзверы былі без ручкі ці засаўкі на гэтым баку, бо яны былі зробленыя, каб выходзіць, а не заходзіць. Але меўся шпінгалет, як у гардэробах, і дзеці не сумняваліся, што патрапяць унутр. «Адчыняць?» – запытаўся Дыгар. «Я пайду, калі ты пойдзеш», – паўтарыла Полі. Абое адчувалі, што ўсё вельмі сур'ёзна, але ніхто з іх не павярнуў назад. Дыгар з намаганнем адсунуў шпінгалет, дзверы расчыніліся, і дзеці заміргалі ад нечаканага святла, з вялікім здзіўленнем зразумеўшы, што яны не на закінутым гарышчы, а ў пакоі з мэбляй. Зрэшты, мэблі тут было няшмат. Панавала ціша. Зацікаўленая пабачаным, Полі задзьмула свечку і бязгучна, як мыш, зайшла ў дзіўны пакой. Па форме ён быў, вядома, як гарышча, але абстаўлены як гасцёўня. Кожны сантыметр сцен быў заняты паліцамі, і кожны сантыметр паліц быў застаўлены кнігамі. У каміне гарэў агонь. Вы памятаеце, што лета ў тым годзе было вельмі вільготнае і халоднае. Перад камінам стаяў фатэль з высокай спінкай. Паміж фатэлем і Полі месціўся, займаючы амаль усю сярэдзіну пакоя, вялікі стол, завалены самымі рознымі рэчамі. Там былі кнігі, нататнікі, бутэлечкі з атрамантам, пёры для пісання, воск і мікраскоп. Але першае, што кінулася ў вочы, ярка-чырвоны драўляны паднос, на якім ляжалі некалькі пярсцёнкаў. Яны былі парныя, адзін зялёны, адзін жоўты разам, пасля крыху месца, пасля яшчэ адзін жоўты і адзін зялёны. Памерам яны былі, як і звычайныя пярсцёнкі, іх нельга было не заўважыць, так зырка яны блішчалі. Гэта былі самыя цудоўна бліскучыя дробныя рэчы, якія толькі можна ўявіць. Калі Полі была, крыху меншай, ёй захацелася пакласці адзін з іх у рот. У пакоі было настолькі ціха, што чулася, як цікае гадзіннік. Але суцэльнай цішыні не было. Аднекуль даносілася слабое, вельмі слабое гудзенне. Калі б у тыя дні ўжо вынайшлі пыласос, і Полі падумала б, што гэта далёкі гул пыласоса. Некалькімі пакоямі далей, некалькімі паверхамі ніжэй. Але гук быў больш прыемным, больш музыкальны, адно што ледзь чутным. «Усё ў парадку, тут нікога няма», – сказала Полі. Яна ўжо не шаптала. Дыгар, вельмі брудны, як, дарэчы, і Полі, міргаючы, зайшоў у пакой. «Кепска», – сказаў ён, – «гэты дом зусім не пусты. Лепей нам сысці, пакуль ніхто не прыйшоў». «Як ты думаеш, што гэта?» – запыталася Полі, паказваючы на рознакаляровыя пярсцёнкі. «Ты кінь ты», – сказаў Дыгар, – «чым хутчэй».
Ён так і не скончыў фразы. Бо ў гэты момант нешта адбылося. Фатэль з высокай спінкай, які стаяў перад агнём, раптоўна павярнуўся, і з яго, як дэман у спектаклі, паднялася вусцішная постаць дзядзькі Эндру. Яны былі зусім не ў пустым доме, а ў тым самым кабінеце ў доме Дыгары, куды яму было забаронена заходзіць. Дзеці раптам выкнулі «Ой!», зразумеўшы сваю жахлівую памылку. Трэба было раней здагадацца, што яны прайшлі недастаткова. Дзядзька Эндру быў высокі і вельмі худы. У яго быў доўгі, добра паголены твар, востры нос, вельмі яскравыя вочы і зблытаная кучма сівых валасоў. Дыгары заняло мову, бо цяпер дзядзька Эндру выглядаў 1000 разоў больш небяспечным, чым калі-небудзь. Полі пакуль што не настолькі спужалася, але хутка ёй стала страшна, таму што дзядзька Эндру перасёк пакой і замкнуў дзверы на ключ. Потым павярнуўся, паглядзеў на дзяцей сваімі яскравымі вачыма і усміхнуўся, паказваючы ўсе зубы. «Вось так», сказаў ён. «Цяпер моя безглуздая сястра не зможа да вас дабрацца». Звычайна дарослыя так сябе не паводзяць. Сэрца Полі скокнула ў горла, і яны з Дыгары пачалі адступаць да маленькіх дзвярэй, праз якія сюды трапілі. Але дзядзька Эндру быў хутчэйшы. Ён зайшоў ззаду, замкнуў тыя дзверы і стаў перад імі. Потым ён пацёр рукі і храбуснуў костачкамі. У яго былі вельмі доўгія, прыгожыя белыя пальцы. «Рады вас бачыць», прамовіў ён, «двое дзяцей, якраз тое, што мне трэба». «Калі ласка, містер Кэтерлі», сказала Полі, «ужо амаль час абедаць, і мне трэба ісці дадому. Адпусціце нас, калі ласка». «Не зараз», сказаў дзядзька Эндру, «я не магу страціць такую цудоўную магчымасць. Мне якраз не хапала дваіх дзяцей. Разумееце, я праводжу вялікі эксперымент. Я спрабаваў на марскіх свінках, і ўсё спрацавала. Але марскія свінкі нічога не могуць распавесці. Ім не растлумачыш, як вярнуцца». «Слухайце, дзядзька Эндру», сказаў Дыгары, «ужо сапраўды час абедаць, і нас пачнуць шукаць у любы момант. Вы мусіце адпусціць нас». «Мушу?» запытаўся ён. Дыгары і Полі паглядзелі адно на аднаго. Яны не наважыліся нічога сказаць, але погляды азначалі: «Гэта жахліва, і нам трэба яго неяк улагодзіць. Калі вы зараз адпусціце нас на абед, — сказала Полі, — мы вернемся пасля». «Так, але як вы дакажаце, што вернецеся?» — запытаўся дзядзька Эндру з хітрай усмешкай. Ды раптам ён нібыта перадумаў. «Добра», — пагадзіўся ён, — «калі вам сапраўды трэба ісці, то ідзіце. Не думаю, што двум маладым людзям будзе цікава размаўляць з такім старым дурнем, як я». Ён уздыхнуў і працягнуў: «Вы нават не ўяўляеце,
якім самотным я часам пачуваюся. Аднак неістотна, ідзіце, абедайце. Але я хачу падарыць вам нешта, перш чым вы пойдзеце. Не кожны дзень бачу я ў маім затхлым старым кабінеце маленькіх дзяўчат. Асабліва, калі мне дазволена так сказаць, такіх прыгожых маленькіх ледзі, як вы. Полі пачала думаць, што, магчыма, не такі ўжо ён урэшце і вар'ят. Вы маеце на ўвазе падарыць табе персцёнак, моя даражэнькая? — спытаў дзядзька Эндру. Вы маеце на ўвазе адзін з гэтых жоўтых і зялёных персцёнкаў? — усклікнула Полі. Як цудоўна! Толькі не зялёны, — сказаў дзядзька Эндру. Баюся, зялёны я падарыць не магу. Але я з задавальненнем і любоўю аддам табе любы жоўты персцёнак. Хадзі сюды. Надзень адзін з іх. Полі ўжо не баялася. Вядома, гэты стары чалавек ніякі не вар'ят. А ў гэтых яркіх персцёнках ёсць нешта вельмі прыцягальнае. Яна падышла да стала. Нішто сабе. Мне здаецца, сказала яна, што гудзенне тут грамчэйшае. Нібыта яно ідзе ад персцёнкаў. Якая дзіўная думка, сказаў дзядзька Эндру, усміхнуўшыся. Яго смяшок гучаў вельмі натуральна, але Дыгары ўбачыў прагны, амаль сквапны выраз на яго твары. Полі, стой! — крыкнуў ён. Не чапай іх! Але было занадта позна. Акурат у той час, калі ён крыкнуў гэта, Полі дакранулася да аднаго з персцёнкаў і імгненна, без выбліску ці шуму, знікла. Дыгары і яго дзядзька засталіся ў пакоі адны. Раздзел 2. Дыгары і яго дзядзька. Это было настолькі нечакана і страшна, нават горш ад начнога кашмару, што Дыгары ўскрыкнуў. Рука дядькі Эндру імгненна закрыла яму рот. Ціха! — прашипеў ён на вуха хлопчыку. Калі ты пачнеш шумець, твоя маці пачуе, а ты ведаеш, што з ёй можа здарыцца, калі яна спалохаецца. Як Дыгары казаў пасля, яму ледзь не стала млосна ад такой жудаснай подласці. Але ён, канешне, больш не крычаў. «Ось так», — сказаў дядька Эндру. «Зрэшты, я тебе разумею. Упершыню пабачыць, як нехта знікае, это сапраўды шок. Нават я ўразіўся, калі марская свінка знікла ўчора вечарам». «Дык гэта вы тады ўскрыкнулі?» — запытаўся Дыгары. «Ты пачуў? Спадзяюся, ты не шпіёніў за мной?» «Не», — казаў Дыгары. «Але што здарылася з Полі?» «Павіншуй мяне, мой дарагі хлопчык», — мовіў дзядзька Эндры, паціраючы рукі. «Мой эксперымент атрымаўся. Наша маленькая дзяўчынка знікла з гэтага свету. Што вы з ёй зрабілі?» «Адправіў яе, так бы мовіць, у іншае месца. Што вы маеце на ўвазе?» Дядька Эндру сеў і сказаў: «Я распавяду
табе. Ты чуў калі-небудзь пра старую місіс Лефей? Яна была маёй стрыечнай бабуляй? Запытаўся Дыгары. Не зусім, адказаў дзядзька Эндрю, яна была моя хросная. Это яе партрэт там на сцяне. Дыгары паглядзеў, бачу, выцвелы фотаздымак старой жанчыны ў каптуры, і цяпер ён узгадаў, што аднойчы бачыў здымак гэтай жа самай жанчыны дома у старасвецкай камодзе. Ён запытаўся ў маці, хто гэта, але маці не надта хацела пра яе гаварыць. Твар у жанчыны быў непрыемны, падумаў Дыгары, але па старых фотаздымках ніколі нельга сказаць з упэўненасцю. А хіба, мне здавалася, з ёй было нешта не так? Запытаўся Дыгары. Это, сказаў дзядзька Эд, это залежыць ад таго, што ты называеш не так. Людзі не ўмеюць мысліць шырока. Яна, вядома, стала вельмі дзіўнай у старасці, рабіла вельмі неразумныя рэчы, таму яе замкнулі. У вар'ятні вы маеце на ўвазе? О, не, адказаў дзядзька Эндрю, зусім не. І проста пасадзілі ў турму. Ого, усклікнуў Дыгары. Што яна зрабіла? Бедная жанчына, уздыхнуў дзядзька Эндрю. Паводзіла сябе вельмі неабачліва. Шмат было рознага. Не мае сэнсу корпацца ва ўсім. Яна заўсёды была вельмі добрай да мяне. Але паслухайце, якое дачыненне гэта мае да Полі. Я б вельмі хацеў, каб усё ў свой час, мой хлопчык, сказаў дзядзька Эндрю. Старая місіс Лефей выйшла з турмы перад смерцю. І я быў сярод тых нямногіх, каго яна прымала. Яна не любіла звычайных, прымітыўных людзей, разумееш? Я сам іх не люблю. Нас ёй цікавілі адны і тыя ж рэчы. За некалькі дзён да смерці яна загадала мне падысці да старой камоды, адчыніць патаемную шуфлядку і дастаць куфэрачак, які там быў. Як толькі я ўзяў яго, у мяне закалола ў пальцах. І я зразумеў, што трымаю ў руках нейкую вялікую таямніцу. Яна аддала куфэрак мне і змусіла паабяцаць, што я не буду заглядаць унутры, спалю яго, як толькі яна памрэ. Я не стрымаў гэтае абяцанне. Ведаеце, вы зрабілі кепска, зазначыў Дыгары. Кепска? Перапытаў дзядзька Эндрю, збянтэжана глянуўшы на хлопца. А, зразумеў, ты маеш на ўвазе, што маленькія хлопчыкі мусяць выконваць абяцанні. Вельмі слушна. І я рады, што цябе гэтаму навучылі. Але ты павінен зразумець, што правілы такога кшталту, якімі б высакароднымі яны не здаваліся маленькім хлопчыкам, ці слугам, ці жанчынам, ці нават людзям наогул, не могуць стасавацца да выбітных навукоўцаў, вялікіх мысляроў і мудрацоў. Не, Дыгары! Такія, як я, што валодаюць таемнымі ведамі, вольныя ад агульных правілаў і адрэзаныя ад агульных радасцяў. Нам прыгатаваны вышэйшы і самотны лёс, мой хлопчык. Сказаўшы гэта, ён уздыхнуў, выглядаючы так урачыста, высакародна і загадкава, што на секунду Дыгары падумаў, дзядзька Эндрю сапраўды сказаў нешта слушнае.
Але потым хлопчык узгадаў агідны выраз на дзядзькавым твары за імгненне да таго, як знікла Полі. І адразу зразумеў, што хавалася за пафаснымі словамі. «Это азначае, — сказаў Дыгары сам сабе, — што ён думае, нібыта яму дазволена рабіць усё, каб атрымаць, што ён хоча». «Вядома, — працягваў дзядзька Эндру, — я доўгі час не наважваўся адчыніць той куфэрачак, бо ведаў, што ў ім можа быць нешта вельмі небяспечнае. Мая хросная была асаблівай жанчынай. Рэч у тым, што яна была адной з апошніх смяротных у гэтай краіне, якія мелі ў сваім родзе фей. Яна казала, што ў яе час было яшчэ дзве такія. Адна герцагіня, а другая прыбіральшчыца. Насамрэч, Дыгары, ты зараз размаўляеш з апошнім чалавекам, у каго хросная была фея. Вось так. Табе будзе што ўзгадаць, калі станеш стары. Яна была злая фея, падумаў Дыгары і прамовіў: але што наконт Полі? Ды што ты прычапіўся да гэтай тэмы, ўсклікнуў дзядзька Эндру. Гэта ж неістотна. Спярша я, вядома, вывучыў сам куфэрак, ён быў вельмі старажытны. Уже тады я ведаў дастаткова, каб зразумець, што ён не з Грэцыі, не са старажытнага Егіпта, Вавілона, хетскай дзяржавы ці Кітая. Ён быў куды старэйшы за ўсе гэтыя нацыі. О! Это быў вялікі дзень, калі я спазнаў праўду. Куфэрак быў са зніклай выспы Атлантыда. Это азначала, што ён існаваў на стагоддзі раней за любыя рэчы з каменнага веку. І ён не быў падобны да гэтых грубых, недасканалых вырабаў, бо на пачатку часоў Атлантыда ўжо была вялікім горадам з палацамі, храмамі, адукаванымі людзьмі. Ён спыніўся на імгненне, нібыта чакаючы, што племяннік нешта скажа, але дзядзька Эндру з кожнай хвілінай падабаўся Дыгары ўсё меней і меней, таму ён нічога не сказаў. Прайшоў час, працягваў дзядзька Эндру, і рознымі шляхамі, было б няправільна адкрыць іх дзіцяці, я даведаўся пра магію агулам. Это значыць, што я меў даволі выразнае ўяўленне пра тое, што магло быць у куфэрку. Праводзячы розныя эксперыменты, я змог звузіць колькасць варыянтаў. Мне давялося пазнаёміцца з некаторымі, некаторымі надзвычай дзіўнымі людзьмі і прайсці праз некаторыя страшэнна непрыемныя рэчы. Ад гэтага ў мяне пасівелі валасы, бо нельга проста так узяць і стаць чараўніком. У выніку маё здароўе было падарванае, але я чуняў. І вось урэшце я пра ўсё даведаўся. І хаця ніхто не мог іх пачуць, ён нахіліўся і амаль прашаптаў: у скарбонцы з Атлантыды было штосьці з іншага свету, прынесенае тады, калі наш свет толькі пачынаўся. Што? — запытаўся Дыгары, які нечакана для сябе
моцна зацікавіўся. «Толькі пыл!» — адказаў дзядзька Эндру. «Дробны, сухі пыл, нічога асаблівага. Але калі я паглядзеў на яго, я прыклаўся намаганні, каб да яго не дакранацца, і падумаў, што кожная пылінка была ў іншым свеце. Я не маю на ўвазе іншую планету, ведаеш, бо яны частка нашага свету, і да іх можна дабрацца, калі паляцець дастаткова далёка. У сапраўдным іншым свеце, іншай прыродзе, недзе, куды б ты не здолеў дабрацца, нават калі б ляцеў скрозь космас вечна. У свеце, куды можна трапіць толькі з дапамогай чараўніцтва. Вось. Тут дзядзька Эндру пацёр рукі так, што костачкі затрашчалі, як феерверк. «Я ведаў, — працягнуў ён, — што гэты пыл перанясе цябе туды, адкуль ён быў узяты, калі надаць яму належную форму». Але належную форму было цяжка знайсці. Все мои ранейшыя эксперыменты ляснулі, я спрабаваў на марскіх свінках, некаторыя з іх просто памерлі, некаторыя выбухалі, як маленечкія бомбачкі. «Это вельмі жорстка, — сказаў Дыгары, у якога некалі была марская свінка. — Не перапыняй! — абурыўся дзядзька Эндру. — Жывёлы існуюць для гэтага, я сам іх набываў. Так, пра што я казаў? Вось, нарэшце ў мяне атрымалася зрабіць жоўтыя пярсцёнкі. Але з'явілася новая праблема. Цяпер я быў упэўнены, што жоўты пярсцёнак адашле любое стварэнне, якое да яго дакранецца, у іншае месца. Аднак якая з гэтага карысць, калі адтуль ніхто не вернецца, каб распавесці мне, што там? — А як жа тыя, што апынаюцца ў іншым месцы? — спытаў Дыгары. — У добрую ж сітуацыю яны трапляюць, калі не могуць вярнуцца. — Ты ўсё яшчэ глядзіш на рэчы з няправільнага боку, — прамовіў дзядзька Эндру. — Ці ты не разумееш, што гэта выбітны эксперымент? Я хачу даведацца, якое яно, іншае месца. Таму неабходна кагосьці туды паслаць. У такім выпадку чаму вы самі не адправіцеся туды? Дыгары ніколі не бачыў, каб некага так здзівіла і абразіла такое простае пытанне. Я? Я сам? — усклікнуў дзядзька Эндру. — Ты, напэўна, звар'яцеў. Чалавеку майго ўзросту і стану здароўя зведаць шок ды небяспеку раптоўнага перанясення ў адрозны ад нашага свет? Ніколі ў жыцці не чуў такой бязглуздзіцы. Ты разумееш, што кажаш? Падумай, што азначае іншы свет. Ты можаш сустрэць там усё, што заўгодна. Што заўгодна. І толькі што вы адправілі туды Полі, вымавіў Дыгары. Яго шчокі палалі ад гневу, нават нягледзячы на тое, што вы мой дзядзька, дадаў ён, я магу сказаць толькі адно. Адправіць дзяўчыну замест сябе можа толькі баязлівец. Ну, змоўкніце, малады чалавек, сказаў дзядзька Эндру, апусціўшы рукі на стол. Я не збіраюся трываць такога абыходжання ад маленькага мурзатага школьніка. Ты не разумееш? Я выбітны навуковец, чараўнік, майстар, які праводзіць дослед.
Вядома ж, мне патрэбны суб'екты, на якіх яго праводзіць. Не гляньце на яго. Ты яшчэ скажы, што мне трэба было запытацца дазволу марскіх свінак, перш чым іх выкарыстоўваць. Нельга дасягнуць вялікай мудрасці без ахвяраў. Але ідэя пайсці самому... Гэта безглуздзіца. Это як прасіць генерала біцца замест звычайнага жаўнера. Но калі мяне заб'юць, што стане са справай усяго майго жыцця? Ды хопіць ужо, сказаў Дыгары, вы збіраецеся вярнуць поле? Я збіраўся сказаць табе, але ў той момант ты груба мяне перапыніў, адказаў дядька Эндру. Нарэшце я знайшоў спосаб вярнуцца. Зялёныя пярсцёнкі вяртаюць назад. Але ў полі няма зялёнага пярсцёнка. Няма, прамовіў дядька Эндру з бязлітаснай усмешкай. Тады яна не зможа вярнуцца, крыкнуў Дыгары. Гэта ўсё адно, што вы забілі б яе. Яна можа вярнуцца, адказаў дядька Эндру. Калі нехта іншы, надзеўшы жоўты пярсцёнак, пойдзе за ёю і возьме два зялёныя. Адзін, каб вярнуцца самому, і адзін, каб вярнуць яе. Цяпер Дыгары зразумеў пастку, у якую яго злавілі. І ён вырачыўся на дядьку Эндру, нічога не кажучы, і шырока разявіўшы рот. Яго шчокі збялелі. Спадзяюся, сказаў дядька Эндру. Спадзяюся, Дыгары, што ты не баязлівец. Мне будзе вельмі непрыемна думаць, што нехта з нашай сям'і не мае дастаткова годнасці і высакароднасці, каб прыйсці на дапамогу даме ў небяспецы. Хопіць ужо, сказаў Дыгары, каль вы мелі хоць які-колечы гонар, вы пайшлі б самі. Але я ведаю, што вы гэтага не зробіце. Добра. Відаць, мне давядзецца пайсці. Вы сапраўдны мерзотнік. Вы ўсё гэта спланавалі, каб яна, не ведаючы, пайшла, і каб пасля я быў вымушаны адправіцца за ёю. Канешне, сказаў дядька Эндру з гнюснай усмешкай. Выдатна. Я пайду. Але ёсць адна рэч, якую я скажу спярша. Да сённяшняга дня я не веру ў чарадзейства. Цяпер бачу, што яно ёсць. Калі так, значыць, усе старыя казкі больш-менш праўдзівыя. Якраз вы, той зламысны бязлітасны чараўнік, як у казках. І ведаеце, я ніколі не чытаў гісторыі, у якой такія людзі ў канцы не атрымалі па заслугах. Магу паспрачацца, што вы таксама атрымаеце, і так вам і трэба. З усяго, што выказаў Дыгары, гэта сапраўды закранула дядьку Эндру. Ён здрыгануўся, і на яго твары з'явіўся такі жах, што хаця ён і быў страшэннай пачварай, яго амаль што хацелася пашкадаваць. Але праз імгненне ён узяў сябе ў рукі і з даволі такі змушаным смешком мовіў: «Так, мяркую, такая думка натуральная для дзіцяці, якога гадавалі жанчыны. Жаночая балбатня, а? Дыгары, не думаю, што табе трэба хвалявацца аб пакаранні, якое пагражае мне. Ці не лепей падумаць пра небяспеку, у якой знаходзіцца твая сяброўка?
Яна знікла ўжо даволі даўно. Калі там ёсць нейкая пагроза, ведаеш, будзе крыўдна спазніцца на імгненне. Нібыта вас гэта моцна турбуе, агрызнуўся Дыгары, але мне ўжо да смерці надакучылі гэтыя размовы. Што трэба рабіць? Табе сапраўды варта навучыцца кантраляваць свой тэмперамент, хлопчык мой, сказаў дзядзька Эндру. Інакш вырасцеш такім жа, як твая цётка Летці. Так, хадзі сюды. Ён падняўся, надзеў пальчаткі і падышоў да падноса, на якім ляжалі пярсцёнкі. Яны працуюць толькі тады, патлумачыў ён, калі датыкаюцца непасрэдна тваёй скуры. У пальчатках я магу браць іх вось так, і нічога не адбываецца. Калі такі пярсцёнак ляжыць у цябе ў кішэні, нічога не здарыцца. Але, вядома ж, тады трэба быць асцярожным, каб не апусціць руку ў кішэню і выпадкова не дакрануцца да яго. Ты знікнеш з гэтага свету ў той момант, калі дакранешся да жоўтага пярсцёнка. Калі ты будзеш у іншым свеце, я мяркую, вядома, гэта яшчэ не даказана, але я мяркую, як толькі ты дакранешся да зялёнага пярсцёнка, ты знікнеш з таго свету і зноў з'явішся ў гэтым. Цяпер я бяру 2 зялёныя пярсцёнкі і кладу іх у тваю правую кішэню. Добра запомніў, якую? 1 для цябе і 1 для дзяўчынкі. Зараз возьмі 1 жоўты пярсцёнак сабе. На тваім месцы я надзеў бы яго на палец, каб не згубіць. Дыгары ўжо амаль узяў жоўты пярсцёнак, але раптам узгадаў адну рэч. Паслухайце, сказаў ён, а як жа мама? Раптам яна запытаецца, дзе я? Чым хутчэй ты выправіся, тым хутчэй вернешся, адказаў дзядзька Эндру. Але вы не можаце дакладна сказаць, ці змагу я вярнуцца. Дзядзька Эндру перасмыкнуў плячыма, перасёк пакой, расчыніў дзверы і сказаў, як сабе хочаш. Можаш спускацца ўніз на абед, пакінь дзяўчынку на з'ядзенне дзікім зверам. Ці хай яна патоне, ці памрэ з голаду, ці згубіцца, калі ты так вырашыў. Мне ўсё адно. Магчыма, перад гарбатай ты можаш забегчы да місіс Пламер і патлумачыць, што яна ніколі больш не пабачыць сваёй дачкі, бо ты збаяўся надзець пярсцёнак. Каб вы толькі ведалі, сказаў Дыгары, як бы я хацеў быць дарослым, каб даць вам у нос. Потым зашпіліўся, глыбока ўздыхнуў і ўзяў пярсцёнак. І падумаў, як заўсёды думаў і пазней, што іншага годнага выйсця не было. Раздзел 3. Лес паміж сусветамі. Дзядзька Эндру і кабінет адразу ж зніклі. Потым на імгненне ўсё змяшалася. Пасля Дыгары ўсвядоміў мяккае зялёнае святло, якое тачылася зверху, і цемру унізе. Выглядала на тое, што ён ні на чым не стаяў, не сядзеў і не ляжаў. Ён ні да чаго не дакранаўся. Думаю, я ў вадзе, сказаў сам сабе Дыгары, ці пад вадой. На секунду гэтая думка спалохала яго, але амаль адразу ён адчуў, што хутка падымаецца наверх. Затым раптоўна вынырнуў і пачаў караскацца на роўны ўтравелы бераг. Падняўшыся на ногі, ён заўважыў, што з яго не капае вада, і ён не аддыхваецца
чаго варта было чакаць. Адзенне было сухое, ён стаяў у лесе на краі невялічкага азярка, не больш чым 3 метры ад аднаго берага да другога. Дрэвы раслі блізка адно ад аднаго, і на іх было шмат, ой, так шмат лістоты, што неба не праглядалася. Святло было зялёнае, бо праходзіла праз лісце, і сонца мусіла быць вельмі моцным, бо святло было яркае і цёплае. Гэта быў самы ціхі лес, які толькі можна сабе ўявіць. У ім не было ані птушак, ані кузурак, ані жывёлаў, ані ветру. Здавалася, можна было пачуць, як растуць дрэвы. Азярко, з якога ён толькі што вынырнуў, было не адзінае. Навокал такіх былі дзясяткі, праз кожныя некалькі метраў, наколькі хапала зроку. Можна было амаль адчуць, як дрэвы п'юць ваду каранямі. Гэты лес быў жывы. Калі Дыгары спрабаваў апісаць тое месца пасля, ён заўсёды казаў: яно было насычанае, як слівавы пірог. Але самае дзіўнае было тое, што нават як след не агледзеўшыся, хлопчык забыўся, чаму сюды трапіў. Прынамсі, ён не думаў ні пра поле, ні пра дзядзьку Эндру, ні нават пра маму. Ён не адчуваў ні страху, ні хвалявання, ні цікавасці. Калі б у яго запыталіся, адкуль ты, ён, напэўна, сказаў бы: я заўсёды тут быў. У гэтым месцы ты адчуваў бы сябе так, нібыта заўжды знаходзіўся тут, і табе ніколі не было сумна, хаця тут ніколі нічога не адбывалася. Як казаў Дыгары значна пазней, это не тое месца, дзе нешта адбываецца. Дрэвы растуць, вось і ўсё. Пасля таго, як Дыгары доўгі час глядзеў на лес, ён заўважыў дзяўчынку, што ляжала на спіне каля дрэва. Яе вочы былі прымружаныя, нібыта яна знаходзілася паміж сном і явай. Ён доўга моўчкі глядзеў на яе, нарэшце дзяўчынка расплюшчыла вочы і нейкі час глядзела на Дыгары таксама моўчкі. Потым яна прамовіла сонным і задаволеным голасам: мне здаецца, я бачыла цябе раней. Мне таксама так здаецца, зазначыў Дыгары. Ты даўно тут? О, вечнасць, сказала дзяўчынка, прынамсі не ведаю. Вельмі доўга. І я таксама, сказаў Дыгары. Неправда, сказала яна, я толькі што бачыла, як ты з'явіўся з таго возера. І сапраўды, пагадзіўся Дыгары, я і забыўся. Потым яны абое доўга маўчалі. Слухай, сказала дзяўчынка, цікава, мы сапраўды некалі бачыліся? Я ўзгадваю. Нібыта малюнак у галаве хлопчыка і дзяўчынку, падобных да нас, якія жывуць недзе ў зусім іншым месцы і робяць розныя рэчы. Магчыма, гэта проста сон? Думаю, мне сніўся такі ж сон, адказаў Дыгары. Пра хлопчыка і дзяўчынку, якія жылі ў суседніх дамах, пра нейкае поўзанне сярод бэлек. Я памятаю, што ў дзяўчынкі быў брудны твар. А ты нічого не блытаеш?
У маім сне брудны твар быў у хлопчыка. Я не памятаю яго твару, сказаў Дыгар і потым дадаў: што гэта там? Нішто сабе. Это марская свінка, здзівілася дзяўчынка. І сапраўды, это была тлустая марская свінка, якая нешта вынюхвала ў траве. Пасярэдзіне тулава яна была пераматаная стужкай з замацаваным яскравым жоўтым персцёнкам. «Гляди, гляди!» — закричал Дыгар. «Перстёнок, зерни! У тебе на пальце такі ж, і ў мяне таксама!» Цяпер дзяўчынка села, нарэшце сапраўды зацікавіўшыся. Яны вельмі пільна паглядзелі адно на аднаго, спрабуючы ўзгадаць, і потым у адзін і той жа момант яна ўсклікнула: «Містер Кэттерлі!» А ён: «Дядька Эндру!» І дзеці зразумелі, хто яны, і пачалі прыгадваць усю гісторыю. Праз некалькі хвілін жвавай гаворкі ўсё было высветлена. Дыгар распавёў, якім бесчалавечным аказаўся дядзька Эндру. «Што будзем рабіць?» — запыталася Полі. «Возьмем марскую свінку і вернемся дамоў?» «Нам няма куды спяшацца», — сказаў Дыгар, пазяхаючы. «Думаю, ёсць», — сказала Полі. «Тут занадта ціха, тут так сонна. Ты амаль задрамаў. Калі мы абодва заснем, то так і будзем ляжаць і спаць вечна». «Тут вельмі добра», — запярэчыў Дыгар. «Так», — пагадзілася Полі, «але нам трэба вяртацца». Яна паднялася і асцярожна пайшла да марской свінкі, але пасля перадумала. «Лепей пакінем яе тут», — сказала Полі, «тут яна шчаслівая, а твой дядька зробіць з ёй што-небудзь кепскае, калі мы вернем яе». «Не сумняваюся», — пагадзіўся Дыгар, «дастаткова ўзгадаць, як ён абышоўся з намі. Дарэчы, а як нам вярнуцца дамоў? Скокнуць назад у возера, думаю». Яны ўдваіх падышлі да краю азярка і спыніліся, гледзячы ў спакойную ваду. Яна адлюстроўвала зялёныя, поўныя лістоты галіны, і таму азярко выглядала вельмі глыбокім. «У нас няма ў чым плаваць», — сказала Полі. «Нам нічога і не трэба. Можна нырнуць у вопратцы. Ці ты не памятаеш, што мы не намоклі, калі трапілі сюды? А ты ўмееш плаваць?» «Крыху. А ты?» «Ну, не зусім добра». «Не думаю, што давядзецца плысці», — сказаў Дыгар. «Мы ж хочам спусціцца ўніз, так?» Ім абодвум не вельмі падабалася ідэя скокнуць у возера, але ніхто не вымавіў гэтага ўголас. Яны ўзяліся за рукі, сказалі: «1, 2, 3, давай!» і скокнулі. Атрымаўся вялікі ўсплеск, і, вядома, дзеці зажмурыліся. Але калі Полі і Дыгар расплюшчылі вочы, аказалася, што яны ўсё яшчэ пасярод зялёнага лесу, трымаюцца за рукі і стаяць у вадзе, якая ледзь даходзіць да шчыкалатак. Возера, відаць, было ўсяго некалькі сантыметраў глыбінёй. Яны пашлёпалі назад на сухую зямлю. «Чаму у нас нічога не атрымалася?» — спыталася Полі. «Зразумеў», — сказаў Дыгар, «вядома ж, не атрымалася. Жоўтыя пярсцёнкі ўсё яшчэ надзетыя. Яны для перамяшчэння ў іншае месца. Зялёныя перанясуць нас дамоў. Трэба памяняць іх. У цябе ёсць кішэні? Добра, пакладзі жоўты пярсцёнак у левую.
У меня 2 зялёныя. Вось адзін табе. Яны надзелі зялёныя пярсцёнкі, вярнуліся да возера. Але тут Дыгары ўсклікнуў: «Чакай!» «Што здарылася?» — запыталася Полі. «Мне ў галаву толькі што прыйшла цудоўная ідэя», — сказаў Дыгары. «А што ва ўсіх іншых азярках?» «Што ты маеш на ўвазе? Глядзі, калі мы можам вярнуцца ў наш свет, скокнуўшы ў гэтае возера, мы, пэўна, патрапім куды-небудзь яшчэ, калі скокнем у іншае. Што, калі на дне кожнага возера знаходзіцца іншы свет? Але я думала, што мы ўжо ў тым іншым свеце, пра які казаў твой дзядзька Эндру, ці іншым месцы, як там ён яго называў?» «Ты хочаш сказаць, што забудься на дзядзьку Эндру?» — перапыніў Дыгары. «Не думаю, што ён нешта пра гэта ведае. У яго ніколі не хапала мужнасці перанесціся сюды самому. Ён казаў толькі пра адзін іншы свет. А што, калі іх дзясяткі? Ты думаеш, гэты лес можа быць толькі адным з іх? Не, я думаю, што гэты лес зусім не свет. Мяркую, это просто нейкае месца паміж сусветамі». Полі выглядала збянтэжанай. «Ну, няўжо ты не разумееш?» — спытаў Дыгары. «Паслухай, узгадай пра наш тунэль пад дахам. Ён не з'яўляецца пакоем аніводнага з дамоў. Яго нават цяжка назваць часткай якога-небудзь дома. Але можна хадзіць па ім і трапляць у розныя дамы. Гэты лес можа быць чымсьці падобным, месца, якое не знаходзіцца ні ў адным з сусветаў, але вядзе ва ўсе сусветы». «Нават калі так», — пачала Полі, але Дыгары працягваў, нібыта яе не чуў. «І тады гэта ўсё тлумачыць», — сказаў ён. «Таму тут так ціха і сонна. Тут ніколі нічога не адбываецца, як і там у нас. Людзі ў дамах размаўляюць, робяць свае справы, ядуць. Нічога не адбываецца толькі ў месцах, якія знаходзяцца паміж нечым. Паміж сценамі, па-над столлю, пад падлогай ці ў нашым тунэлі. Але калі ты выходзіш з яго, патрапляеш у той ці іншы дом. Я думаю, адсюль мы можам перанесціся куды заўгодна. Мы не абавязаны зараз скокнуць у тое ж азярко, праз якое апынуліся тут. Твой паспрабуем іншае». «Лес паміж сусветамі?» — сказала Полі. «Гучыць даволі прывабна. Хадзім», — прапанаваў Дыгары. «Якое выберам?» «Слухай», — сказала Полі, — «я не збіраюся скакаць ні ў якое іншае возера, пакуль мы не ўпэўнімся, што можам вярнуцца назад праз гэтае. Ну, нават не ведаем, ці гэта ўвогуле працуе». «Ага», — адказаў Дыгары. «Каб нас злавіў дзядзька Эндру і адабраў пярсцёнкі, а мы нават павесяліцца не паспелі. Ну, дзякуй. А ці не лепш нам нырнуць часткова, ну, не до конца», — мовіла Полі. «Толькі каб паглядзець, ці атрымаецца. А калі так, мы памяняем пярсцёнкі, ды зноў падымемся сюды, перш чым цалкам вярнуцца ў кабінет містера Кэтерлі. А ці зможам мы нырнуць не до конца? Ну, спатрэбіўся ж нейкі час, каб падняцца сюды. Мяркую, у нас будзе час і на тое, каб вярнуцца». Дыгары доўга супраціўляўся гэтай ідэі, але ўрэшце яму давялося пагадзіцца, бо Полі наадрэз адмовілася даследаваць іншыя сусветы, пакуль не пераканаецца, што можна вярнуцца ў іх уласны.
Яна была амаль такой жа смелай, як дыгары, калі справа тычылася небяспекі, напрыклад, восаў. Але яе мала прываблівала ідэя даследаваць рэчы, пра якія ніхто раней не чуў. Дыгары ж быў з тых людзей, якія хочуць ведаць усё. І пасталеўшы, ён стаў знакамітым прафесарам Кёркам, з якім мы сустрэнемся ў іншых нашых кнігах. Пасля даволі зацятых спрэчак яны пагадзіліся надзець зялёныя пярсцёнкі. «Зялёны азначае бяспеку», — сказаў дыгары. «Таму ты не пераблытаеш, узяцца за рукі і скочыць». Як толькі яны заўважаць, што вяртаюцца ў кабінет дзядзькі Эндру, ці нават толькі ў іхні ўласны сусвет, Полі мусіла крыкнуць «Мяняем!». І тады яны здымуць зялёныя і надзенуць жоўтыя пярсцёнкі. Дыгары сам хацеў крычаць «Мяняем!», але Полі не згадзілася. Яны надзелі зялёныя пярсцёнкі, узяліся за рукі і яшчэ раз крыкнули «1, 2, 3, давай!». Гэтым разам усё атрымалася. Вельмі складана апісаць, як усё адбылося, бо адбылося гэта вельмі хутка. Спачатку з'явіліся зыркі-агеньчыкі, якія рухаліся па чорным небе. Дыгары заўсёды думаў, што гэта былі зоры, і нават кляўся, што даволі блізка бачыў Юпітер, настолькі блізка, што мог разгледзець яго спадарожнікі. І амаль адразу пасля гэтага з'явіліся шэрагі дахаў, комінаў, яны пабачылі сабор святога Паўла і зразумелі, што глядзяць на Лондан. Дзеці бачылі скрозь муры дамоў. Потым яны заўважылі дзядзьку Эндру. Яго цьмяная постаць з кожным імгненнем рабілася ўсё больш выразнай і больш рэальнай, нібыта на яе наводзілі фокус фотакамеры. Але перш чым дзядзька Эндру зрабіўся зусім сапраўдным, Полі закрычала «Мяняем!». Яны памянялі пярсцёнкі. Наш сусвет развеяўся як сон, а зялёнае святло зверху пачало рабіцца ўсё мацнейшым і мацнейшым, пакуль іхнія галовы не апынуліся на паверхні азярка і дзеці не выбраліся на бераг. Усё гэта заняло менш за хвіліну. «Ось так», — сказаў дыгары, — «усё працуе, а зараз прыгоды! Можам выбраць любое возера. Хадзем, давай паспрабуем вунь тое». «Стой!» — крыкнула Полі. «Можа, трэба пазначыць гэтае, наша?» Яны паглядзелі адно на аднаго і збялелі. Ад разумення той страшнай рэчы, якую дыгары толькі што збіраўся зрабіць. Бо ў лесе была бясконцая колькасць азёр, яны ўсе былі аднолькавыя, і ўсе дрэвы былі аднолькавыя, такім чынам, каб яны аднойчы пакінулі тое азярко, што вядзе ў наш сусвет, без аніякай адзнакі, у іх наўрад ці атрымалася б знайсці дарогу дадому. Нарыготкай рукой дыгары дастаў кішэнны нож і выразаў доўгую палоску дзірвану на беразе. Зямля смачна пахла, яе чырванавата-карычневы колер быў добра бачны на зялёным. «Добра, што адзін з нас мае крыху розуму», — сказала Полі. «Толькі не надумаю ўвесь час пра гэта ўзгадваць», — адмахнуўся дыгары. «Хадзем, я хачу паглядзець, што ў іншых азёрках». Полі рэзка адказала яму, а ён сказаў нешта ў адказ яшчэ больш з'едліва. Спрэчка доўжылася некалькі хвілін, але цалкам прыводзіць яе нецікава. Давайте прапусцім яе
І пяройдзем да моманту, калі яны, усхваляваныя, з засяроджанымі тварамі, стаялі на беразе незнаёмага азярка, надзеўшы жоўтыя пярсцёнкі, трымаючыся за рукі. Яны зноў сказалі: 1, 2, 3, давай! Плюх! І зноў не спрацавала. Гэтае азерко таксама аказалася лужынай. Замест таго, каб апынуцца ў новым сусвеце, яны толькі намачылі ногі другі раз за раніцу, калі гэта была раніца. Падобна, у лесе паміж сусветамі заўсёды быў адзін і той жа час. «Ух ты!» — ўсклікнуў Дыгары. «Што не так гэтым разам? Мы надзелі жоўтыя пярсцёнкі. Ён жа сказаў, што жоўтыя для вандровак у іншы свет». Але насамрэч дзядзька Эндру, які нічога не ведаў пра лес паміж сусветамі, меў няправільнае ўяўленне пра пярсцёнкі. Жоўтыя не пераносілі ў іншы свет, і зялёныя не пераносілі дамоў. Прынамсі, не ў тым сэнсе, як ён разумеў. Рэчыва, з якога былі зроблены пярсцёнкі, паходзіла адсюль, з лесу. Рэчыва жоўтых пераносіла ў лес. Яно імкнулася вярнуцца назад у сваё месца, што знаходзіцца пасярод сусветаў, а рэчыва зялёных пярсцёнкаў намагалася пакінуць гэтае месца і пераносіла вас з лесу ў іншы сусвет. Разумееце? Дзядзька Эндру працаваў з тым, у чым не да канца быў абазнаны. Вядома, Дыгары таксама да канца не ўсведамляў праўды, прынамсі, да пэўнага часу. Але, абмеркаваўшы ўсё, дзеці вырашылі паспрабаваць скокнуць у новае азярко, надзеўшы зялёныя пярсцёнкі, проста каб паглядзець, што адбудзецца. «Я пайду, калі ты пойдзеш», — сказала Полі. Але насамрэч яна сказала так, бо цяпер адчувала, што ніякія пярсцёнкі не спрацуюць на новым азярцы, і ў самым горшым выпадку атрымаецца яшчэ адзін плюх. Я не ўпэўнены, што Дыгары не пачуваўся гэтак жа. У любым выпадку яны абое надзелі зялёныя пярсцёнкі і вярнуліся да беражка. Цяпер ізноў, узяўшыся за рукі, яны былі значна весялейшыя і менш урачыстыя, чым у першы раз. 1, 2, 3, давай! — сказаў Дыгары. І яны скочылі. Раздзел 4. Звон і малаток. Гэтым разам не было ніякага сумніву, што творыцца магія. Яны падалі ніжэй і ніжэй, спачатку скрозь цемру, а пасля скрозь шматлікія размытыя формы, якія круціліся і маглі быць чым заўгодна. Рабілася святлей, потым яны раптам адчулі, што стаяць на нечым цвёрдым. У наступны момант усё навокал перастала быць размытым, яны змаглі агледзецца. «Якое дзіўнае месца!» — сказаў Дыгары. «Мне тут не падабаецца», — мовіла Полі і здрыганулася. Перадусім яны звярнулі ўвагу на святло. Яно не было падобным да сонечнага ці электрычнага святла, ці святла ад лямпы або свечак, ці да любога іншага святла, якое яны калі-небудзь бачылі. Это было прыглушанае, чырванаватае, невясёлае святло. Яно было роўным і не давала бляску. Дзеці стаялі на брукаванай пляцоўцы, вакол высіліся будынкі. Над галавой не было даху, месца нагадвала ўнутраны двор, неба было надзвычай цёмнае. Сіняга
амаль чорнага колеру. Пабачыўшы такое неба, вы б здзівіліся, што ўвогуле ёсць нейкае святло. «Якое тут дзіўнае надвор'е», – сказаў Дыгары. «Быццам зараз будзе навальніца ці сонечнае зацьменне». «Мне тут не падабаецца», – паўтарыла Полі. Яны абое, самі не ведаючы чаму, размаўлялі шэптам, і, нягледзячы на тое, што больш не было патрэбы трымацца за рукі, яны не адпусцілі адно аднаго. Муры вакол двара былі вельмі высокія, з вялікімі вокнамі без шыбаў, скрозь якія не было бачна нічога, акрамя цемры. Ніжэй, зеўраючы чарнатою, як уваходы ў чыгуначныя тунэлі, стаялі вялікія аркі на слупах. Было даволі холадна. Здавалася, што камяні, з якіх збудавана ўсё навокал, чырвоныя, але так магло толькі здавацца з-за незвычайнага святла. Яны, відавочна, былі вельмі старыя. Шмат якія з плоскіх камянёў у брукаванцы раскалоліся, ніводзін з іх не прылягаў да іншага шчыльна, і ўсе вострыя вуглы сцерліся. Адзін арачны ўваход быў напалову завалены бітым каменем. Дыгары і Полі ўвесь час паварочваліся, каб бачыць розныя бакі двара. Яны баяліся, што нехта ці нешта глядзіць на іх з вокнаў, калі яны паварочваюцца спінай. «Як думаеш, тут хто-небудзь жыве?» – спытаўся нарэшце Дыгары. «Не», – адказала Полі, – «усё зруйнавана. Мы не чулі ні гуку з таго самага моманту, як трапілі сюды. Давай крыху пастаім ціха і паслухаем», – прапанаваў Дыгары. Яны замерлі і прыслухаліся, але пачулі толькі грукат уласных сэрцаў. Гэтае месца было, прынамсі, такім жа ціхім, як лес паміж сусветамі. Але цішыня тут была іншага кшталту. Цішыня лесу была насычаная, цёплая, амаль можна было пачуць, як растуць дрэвы, і поўнілася жыццём. А тут цішыня была мёртвая, сцюдзёная і пустая. Немагчыма было ўявіць, каб у гэтым месцы нешта расло. «Давай вернемся домоў», – папрасіла Полі. «Але мы яшчэ нічога не пабачылі», – мовіў Дыгары. «Калі ўжо мы тут, мы проста мусім агледзецца. Тут жа няма нічога цікавага. Які сэнс знайсці чароўныя пярсцёнкі, якія перанясуць цябе ў іншы свет, а потым баяцца паглядзець на яго?» «Хто сказаў, што я баюся?» – запярэчыла Полі, адпускаючы руку Дыгары. «Мне проста здалося, што табе не вельмі падабаецца ідэя агледзець гэтае месца. Я пайду паўсюдна, куды ты пойдзеш. Мы можам вярнуцца ў любы момант, калі пажадаем», – сказаў Дыгары. «Давай здымем зялёныя пярсцёнкі і пакладзем іх у правыя кішэні. Трэба толькі памятаць, што жоўтыя пярсцёнкі ў левых кішэнях. Трымай руку побач з кішэняй, але толькі не ўнутры, а то кранеш жоўты пярсцёнак і знікнеш». Яны паклалі пярсцёнкі і ціха пайшлі да адной з вялікіх арак, што вялі ў будынак. Стоячы на парозе, дзеці зазірнулі ўнутр і ўбачылі,
што там было не настолькі цёмна, як спачатку здавалася. Уваход вёў вялікую змрочную залю, якая аказалася пустой, але ў далёкім канцы быў шэраг слупоў, злучаных аркамі, і праз гэтыя аркі тачылася такое ж бляклае святло. Дзеці перасяклі залю, ідучы павольна, бо пільнаваліся дзірак у падлозе ці чагосьці, што магло б ляжаць на шляху і аб што можна было спатыкнуцца. Ім здавалася, што ішлі яны вельмі доўга. Калі ж урэшце прайшлі скрозь аркі, то апынуліся у іншым, большым двары. «Тут трэба асцярожна», — сказала Полі, паказваючы на месца, дзе мур нахіліўся і выглядаў так, нібы вось-вось абрынецца ў двор. В адным месцы паміж дзвюма аркамі не хапала слупа, і тая частка, дзе аркі судакраналіся, ледзь трымалася без апірышча. Было зразумела, што гэтае месца пакінулі сотні, а можа і тысячы год таму. Калі яно прастаяла дагэтуль, мяркую, пастаіць яшчэ крыху, зазначыў Дыгары, але мы мусім паводзіць сябе вельмі ціха. Часам шум можа нешта абрынуць, як лавіну ў Альпах. Яны падняліся па высокіх прыступках і прайшлі праз анфіладу велізарных пакояў. Ой! Такіх велізарных, што ад іх аграмаднасці круцілася галава. Час ад часу дзецям здавалася, што зараз яны выйдуць на адкрытую пляцоўку і пабачаць, што ж за краіна ляжыць навокал гіганцкага палаца. Але кожны раз яны траплялі толькі ў чарговы ўнутраны двор. Пэўна, калі людзі яшчэ жылі тут, гэтыя двары былі велічнымі і пышнымі. В адным з іх калісьці быў фантан. Агромністая каменная пачвара стаяла з распасцёртымі крыламі і разяўленай пашчай. У яе горле ўсё яшчэ тырчэў кавалак трубы, праз якую некалі лілася вада. Цяпер басейн быў сухі, як костка, у іншых месцах можна было заўважыць сцябліны нейкай паўзучай расліны, якая абвілася вакол слупоў і даўно ўжо засохла. Тут не было ні мурашоў, ні павукоў, а ніякіх іншых жывых істотаў, якія звычайна жывуць у руінах. У шчылінах паміж камянямі не было моху ці травы, толькі сухая зямля. Всё навокал было такім панурым і аднолькавым, што Дыгары падумваў, ці не лепей ім надзець жоўтыя пярсцёнкі і вярнуцца ў цёплы зялёны жывы лес паміж сусветамі. Але тут яны падышлі да велічных дзвюхстворкавых дзвярэй, зробленых з нейкага металу, магчыма, золата. Адна створка была прыадчыненая. Дзеці зайшлі ўнутр і застылі ад здзіўлення. На секунду ім здалося, што пакой поўны людзей, соцень людзей, якія сядзелі і зусім не рухаліся. Полі і Дыгары, як вы маглі здагадацца, таксама стаялі нерухома. Але праз нейкі час яны вырашылі, што тыя, на каго яны глядзяць, не могуць быць сапраўднымі людзьмі. Ніхто не варухнуўся. І не чулася дыхання. Гэта былі найбольш дасканалыя васковыя фігуры, якія камусьці толькі даводзілася бачыць. Гэтым разам Полі рушыла першай. У пакоі было штосьці, што зацікавіла яе. Усе постаці былі апранутыя ў неверагодна прыгожае адзенне. Яскравасць фарбаў гэтага адзення
рабіла пакой не тое каб радасным, але, прынамсі, багатым і пышным пасля пылу і пустэчы іншых пакояў. Таксама ў ім было больш вокнаў, а таму нашмат святлей. Апісаць адзенне даволі складана. Усе фігуры былі апранутыя ў мантыі, і ў кожнай на галаве была карона. Барвовыя, срэбна-шэрыя, насычана-пурпуровыя і яскрава-зялёныя мантыі былі расшытыя ўзорамі, выявамі кветак і дзівосных звяроў. Каштоўныя камяні неверагодных памераў і зыркасці ззялі на каронах, звісалі на ланцужках шыяў, выблісквалі адусюль, дзе былі зашпількі. «Чаму гэтае адзенне даўным-даўно не спарахнела?» – запыталася Полі. «Магія!» – адказаў Дыгары. «Ты не адчуваеш яе? Магу паспрачацца, што ўвесь гэты пакой проста напоўнены заклёнамі. Я адчуў гэта адразу, як мы ўвайшлі. Любы з гэтых строяў каштуе вялізных грошай», – сказала Полі. Але Дыгары больш цікавілі аблічча, яны сапраўды былі вартыя ўвагі. Людзі сядзелі на каменных крэслах уздоўж сцен пакоя, а ўсярэдзіне было вольнае месца. Можна было прайсці і разгледзець усе твары па чарзе. «Думаю, яны былі добрыя людзі», – сказаў Дыгары. Полі кіўнула. Усе твары, якія яны бачылі, былі безумоўна прыемнымі, і мужчыны і жанчыны выглядалі добрымі і мудрымі, і, відаць, яны былі з прыгожага народу. Але, прайшоўшы некалькі крокаў, дзеці пабачылі твары, якія выглядалі крыху па-іншаму. Яны былі вельмі ўрачыстымі. Сустрэўшы жывых людзей з такімі тварамі, вы адчулі б, што вам трэба сачыць за сваімі паводзінамі. Яшчэ крыху далей дзеці пабачылі абліччы, якія ім не спадабаліся. Гэта было дзесьці пасярэдзіне пакоя. Тут твары людзей выглядалі ганарыстымі, задаволенымі і жорсткімі. Далей яны сталі яшчэ больш жорсткія, а потым твары сталі выглядаць зусім бязлітаснымі і ўжо нешчаслівымі. Хутчэй на іх была роспач, нібыта гэтыя людзі рабілі жудасныя ўчынкі і прайшлі праз жахлівыя рэчы. Апошняя постаць была найцікавейшая. Жанчына, апранутая багацей за іншых, вельмі высокая, а кожны чалавек у гэтым пакоі быў вышэйшы за людзей у нашым свеце, з такім лютым і ганарыстым тварам, што захоплівала дух. І ў той жа час яна была прыгожая. Шмат гадоў пазней, ужо стары, Дыгары сцвярджаў, што ніколі ў сваім жыцці не бачыў такой прыгожай жанчыны. Застаецца толькі дадаць, што Полі заўсёды казала, нібыта не бачыла ў ёй нічога асабліва прыгожага. Гэтая жанчына, як я сказаў, была апошняя, але за ёю было шмат пустых крэслаў, нібыта пакой быў разлічаны на куды большую колькасць постацяў. Як бы мне хацелася ўведаць гісторыю ўсяго гэтага, сказаў Дыгары.
Давай вернемся і паглядзім на тую штуку накшталт стала ў сярэдзіне пакоя. Рэч тая аказалася не зусім сталом. Это быў квадратны слуп, приблизно ў метр вышынёй. На ім стаяла маленькая залатая арка, у якой вісеў невялічкі залаты звон, а побач з ім ляжаў маленькі залаты малаток, каб званіць. Цікава, цікава, прамовіў Дыгары. Здаецца, тут нешта напісана, заўважыла Полі, нахіліўшыся і разглядаючы бок слупа. Нішто сабе, сапраўды, сказаў Дыгар, але вядома, мы гэтага не прачытаем. А можа, і атрымаецца, адказала Полі. Яны абодва уважліва паглядзелі на выразаныя ў камені незнаёмыя літары. І тут здарылася нешта незвычайнае. Пакуль яны разглядалі надпіс, хаця форма незнаёмых літар не памянялася, дзеці зразумелі, што могуць прачытаць яго. Калі б Дыгары ўзгадаў свае словы пра тое, што гэты пакой быў зачараваны, ён бы здагадаўся, што заклёны пачалі дзейнічаць. Але Дыгары быў настолькі захоплены, што не думаў пра гэта. Яму ўсё больш і больш карцела даведацца, што напісана на слупе. І хутка яны абодва даведаліся. Там было напісана вось што, прынамсі агульны сэнс, хаця ў арыгінале верш быў больш паэтычным. Абірай, чужынец лёзны, біць у звон, сцягнуць праклёны, ці да вар'яцтва з думкай жыць, што будзе, калі так зрабіць? Яшчэ чаго, сказала Полі. Не трэба нам ніякіх праклёнаў. Хіба ты не разумееш, што не ўсё так проста? Прамовіў Дыгары. Мы не можам вось так сысці. Мы заўсёды будзем думаць, што адбылося б, каб мы пазванілі ў звон. Я не збіраюся вярнуцца дамоў і звар'яцець ад гэтага. Нават і не прасі. Не будь такім дурнем, запярэчыла Полі. Нібыта нехта на гэта купіцца. Якая розніца, што адбылося б? Думаю, той, хто дайшоў да гэтага моманту, проста асуджаны працягваць гадаць, што здарылася б, пакуль не страціць розум. Тут дзейнічае магія. Зразумее, я пачынаю адчуваць, што яна ўжо на мяне ўплывае, а я не адчуваю, азвалася Полі, і не веру, што яна дзейнічае на цябе, ты проста прыкідваешся. Нічога іншага я ад цябе і не чакаў, сказаў Дыгары. Это таму, што ты дзяўчынка. Дзяўчынкі ніколі нічога не хочуць ведаць, акрамя плётак і розных бздураў кшталту, хто з кім заручыўся. Ты зараз выглядаеш дакладна, як твой дядька Эндру, зазначыла Полі. Чаму ты ўвесь час пераводзіш размову? Спытаўся Дыгары. Мы казалі пра тыповы мужчына, мовіла Полі. Толькі не кажы, што я тыповая жанчына, бо гэта будзе звычайным малпаваннем. Ой, я і не падумаў бы назваць жанчынай такое дзіця, як ты, сказаў Дыгары. Я дзіця? Так? Вымовіла Полі, якая зараз была сапраўды раз'юшаная. Ведаеш, тады гэтае дзіця больш не будзе турбаваць цябе сваёй прысутнасцю. З мяне хопіць. Мне дастаткова і гэтага месца, і цябе таксама хопіць. Ты агідная, ганарыстая, упартая свіння. А ну, кінь
загадаў Дыгары. Бо пабачыў, як Полі пацягнулася да кішэні, каб надзець жоўты пярсцёнак. Я не магу апраўдаць тое, што ён зрабіў пасля. Мушу хіба адзначыць, што ён вельмі шкадаваў пра гэта потым. І даволі шмат іншых людзей таксама. Раней, чым Полі дацягнулася да кішэні, ён схапіў яе запясце, нахіліўшыся наперад спінай да яе. Потым, трымаючы другую руку Полі локцем, ён узяў малаток і стукнуў у залаты звон лёгкім спрытным ударам. Затым ён адпусціў Полі, і яны адскочылі адно ад аднаго, пільна гледзячы ў вочы і цяжка дыхаючы. Полі пачала плакаць. Не ад страху, і нават не таму, што ён зрабіў ёй балюча, а ад лютай злосці. Але праз 2 секунды яны ўжо не думалі пра сварку, бо здарылася яшчэ адна незвычайная рэч. Як толькі ў звон ударылі, ён выдаў ноту. Салодкую, як можна было б чакаць, і не вельмі гучную. Але замест таго, каб сціхнуць, яна працягвалася. І чым даўжэй яна гучала, тым мацнейшай рабілася. Не прайшло хвіліны, як яна стала ўдвая грамчэйшай, чым у пачатку, і хутка гук стаў настолькі моцным, што калі б дзеці паспрабавалі нешта сказаць, але яны не думалі пра тое, каб нешта сказаць, проста стаялі з разяўленымі ратамі, то не пачулі б адно аднаго. Вельмі хутка гук стаў такі аглушальны, што дзеці не пачулі б адно аднаго, нават калі б крычалі, і ён рабіўся ўсё мацнейшым на адной ноце, бясконцы салодкі гук, хаця ў яго салодкасці было штосьці жудаснае. Паветра ў гэтым велізарным пакоі пачало пульсаваць. Дзеці адчулі, як каменная падлога дрыжыць пад нагамі. Потым, нарэшце, ён пачаў змешвацца з іншым гукам, няясным шумам, які спачатку нагадваў грукат далёкага цягніка, а пасля гук падаючага дрэва. Тое, што яны чулі, сапраўды было падобна да гуку падзення вельмі цяжкіх рэчаў. Урэшце раптоўна, хутка, з грукатам скалануўшы ўсё так, што дзеці ледзь утрымаліся на нагах, частка даху ў адным з канцоў пакоя абрынулася ўнутр. Агромністыя кавалкі паляцелі на зямлю, сцены задрыжалі, звон перастаў гучаць, абломкі пылу развеяліся. Усё зноў сціхла. Ці дах абрынуўся праз магію, ці праз тое, што гучны звон патрапіў такую ноту, якую гэтыя спарахнелыя сцены не змаглі вытрымаць, так і засталося загадкай. Выдатна. Спадзяюся, цяпер ты задаволены, выдыхнула Полі. У любым выпадку все скончылася, сказаў Дыгары. І абодва падумалі, што так і ёсць, але яны ніколі яшчэ так не памыляліся.
Раздел 5. Непапраўнае слово. Дзеці ўсё стаялі насупраць адно аднаго каля калоны, над якой все яшчэ дрыжучы, але без аніякага гуку вісеў звон. Раптам яны пачулі ціхі гук з непашкоджанага канца пакоя. З хуткасцю маланкі яны азірнуліся, каб паглядзець, што гэта. Адна з постацяў у мантыі, самая далёкая жанчына, якая падалася Дыгары такой прыгожай, падымалася з крэсла. Калі яна паднялася, дзеці ўбачылі, што яна нават не вышэйшая, чым здавалася на пачатку. Калі яна паднялася, дзеці ўбачылі, што яна нават вышэйшая, чым здавалася на пачатку. І было зразумела не толькі з-за кароны і мантыі, але па зянні вачэй і выгіне вуснаў, што гэта каралева. Яна агледзела пакой, пабачыла дзяцей, але па яе твары немагчыма было здагадацца, што яна падумала і ці здзівілася. Каралева шырокімі крокамі падышла бліжэй. «Хто пабудзіў мяне? Хто зняў заклён?» — запыталася яна. «Гэта, напэўна, я», — прамовіў Дыгары. «Ты?» — сказала каралева, паклаўшы рукі яму на плечы, белыя прыгожыя рукі. Але Дыгары адчуў, што яны моцныя, як сталёвыя абцугі. «Ты? Але ж ты толькі дзіця, звычайнае дзіця. Любому зразумела, што ў тваіх жылах няма і кроплі каралеўскай ці шляхецкай крыві. Як ты наважыўся ўвайсці ў гэты дом?» «Мы прыйшлі з іншага свету, дзякуючы магіі», — патлумачыла Полі, якая вырашыла, што каралеве ўжо час звярнуць увагу і на яе, а не толькі на Дыгары. «Гэта праўда?» — запыталася каралева, працягваючы глядзець на Дыгары і нават не зірнуўшы на Полі. «Так, праўда», — адказаў ён. Каралева ўзяла яго за падбароддзе, каб лепей бачыць ягоны твар. Дыгары паспрабаваў таксама глядзець на яе, але адразу апусціў вочы. У ёй было нешта мацнейшае за яго. Уважліва разгледзеўшы твар Дыгары, каралева адпусціла яго падбароддзе і вымавіла: «Ты не чараўнік. На табе няма пазнакі. Ты, пэўна, толькі служка чараўніка. Вы трапілі сюды праз магію кагосьці іншага». «Гэта быў мой дзядзька Эндру», — сказаў Дыгары. У гэтае імгненне не ў самім пакоі, але дзесьці зусім блізка пачуўся спачатку грукат, пасля скрыгат, а потым роў падаючых камянёў, і падлога задрыжала. «Тут небяспечна», — сказала каралева, — «палац рассыпаецца. Калі мы не выберемся адсюль, то праз пару хвілін будзем пахаваныя пад руінамі». Казала яна пра гэта вельмі спакойна. «Хадзем», — дадала яна і ўзяла дзяцей за рукі. Полі, якой каралева не падабалася, не хацела, каб яе бралі за руку, але, нягледзячы на тое, што каралева гаварыла спакойна, рухалася яна вельмі хутка. Раней, чым Полі зразумела, што адбываецца, моцная рука схапіла яе.
Жудасная жанчына, падумала Полі. Яна, калі захоча, зломіць маю руку адным рухам. І цяпер, калі яна трымае мяне за левую руку, я не магу дастаць жоўты пярсцёнак. Калі я паспрабую дацягнуцца да левай кішэні правай рукой, яна адразу заўважыць і запытаецца, што я раблю. Ні ў якім разе нельга, каб яна даведалася пра пярсцёнкі. Вельмі спадзяюся, што ў дыгары хопіць розуму маўчаць. Калі б толькі ў мяне быў шанец перамовіцца з ім. Каралева вывела іх з залы постаця ў доўгі калідор і павяла праз лабірынт залаў, лесвіц і двароў. Зноў і зноў яны чулі, як абрынаюцца часткі вялікага палаца, часам даволі блізка ад іх. Адна з велізарных арак з громападобным грукатам абвалілася, як толькі яны прайшлі праз яе. Каралева ішла хутка, дзецям даводзілася бегчы, каб паспяваць, але па ёй было відаць, што яна не баіцца. Дыгары падумаў, яна неверагодна смелая і моцная, сапраўдная каралева. Я вельмі спадзяюся, што яна распавядзе нам гісторыю гэтага месца. І яна сапраўды распавядала ім некаторыя рэчы, пакуль яны ішлі. «Гэтыя дзверы вядуць у сутарэнні», — казала яна, — «гэты праход вядзе да галоўных камер катаванняў, або тут была старая банкетная зала, куды мой прадзед запрасіў 700 шляхцічаў на банкет і забіў іх усіх яшчэ да таго, як яны напіліся. У іх быў намер падняць паўстанне». Нарэшце яны прыйшлі ў найвялікшую і найвышэйшую залю з усіх, якія дзеці дагэтуль бачылі. За яе памераў вялікіх дзвярэй у дальнім канцы Дыгары падумаў, што яны прыйшлі да галоўнага ўваходу. І ён меў рацыю. Дзверы былі цьмяна-чорныя, з чорнага дрэва ці з нейкага чорнага металу, якога ў нашым свеце няма. Яны былі замкнёныя на таўшчэзныя засаўкі, большасць якіх была занадта высока, каб дастаць. «Як жа яны адчыняюцца?» — падумаў Дыгары. У гэты час каралева адпусціла іхнія рукі і падняла свае. Яна выцягнулася ўвесь рост і застыла нерухома. Потым сказала штосьці, чаго яны не зразумелі, але гучалі тыя словы жахліва, і зрабіла рух, быццам нешта кінула ў бок дзвярэй. Высокія, цяжкія дзверы на секунду задрыжалі, а пасля рассыпаліся ўшчэнт, і ад іх не засталося нічога, акрамя купкі пылу на парозе. Дыгары прысвіснуў. «Ці мае твой гаспадар-чараўнік, твой дядька, сілу, як моя?» — запыталася каралева, зноў моцна схапіўшы Дыгары за руку. «Это я дознаюся пазней, а пакуль запомніце, што вы пабачылі. Так здараецца з рэчамі і людзьмі, якія заступаюць мне дарогу». Праз дзвярны праём, цяпер пусты, лілося святло, і калі каралева правяла дзяцей скрозь брамы, яны не здзівіліся таму, што апынуліся на вуліцы. Вецер сцюдзёны затхлы дзьму ў твар. Яны сталі на высокай тэрасе, а ўнізе ляжала дзівоснае наваколле. Над самым даляглядам вісела грамаднае чырвонае сонца, нашмат большае і старэйшае за нашае. Яно быццам бы дажывала свой век, стомленае ад гэтага свету. Злева ад сонца і значна вышэй яскрава свяціла вялікая зорка, толькі гэтыя дзве рэчы былі на цёмным небе. Яны выглядалі гнятліва. А на зямлі, ва ўсе бакі, наколькі хапала зроку, раскінуўся велізарны горад,
у якім не было заўважна ніводнай жывой душы, і ўсе храмы, вежы, палацы, піраміды і масты адкідвалі доўгія вусцішныя цені. Некалі праз горад цякла вялікая рака, але цяпер гэта быў проста шырокі канал з шэрым пылам. Глядзіце уважліва на тое, чаго ніхто больш ніколі не ўбачыць, сказала каралева. Гэта быў Чарн, магутны горад, горад цара цароў, з якога дзівіўся ўвесь свет, магчыма, ўсе сусветы. Хлопчык, твой дзядзька кіруе горадам такім жа вялікім, як гэты? Не, адказаў Дыгары. Ён збіраўся патлумачыць, што дзядзька Эндру не кіруе ніякім горадам, але каралева працягвала: «Цяпер тут цішыня. Але я стаяла тут, калі ўсё паветра поўнілася гукамі Чарна, тупатам ног, рыпеннем колаў, шчоўканнем бізуноў і стогнамі рабоў, громам калясніц і боем барабанаў, калі ў храмах прыносіліся ахвяры. Я была тут. Это быў амаль канец, калі роў бітвы падымаўся над кожнай вуліцай, і рака Чарна сталася чырвонай. Яна замаўчала і дадала: але адна жанчына знішчыла ўсё навечна. Хто? Запытаўся Дыгары, але ён ужо здагадаўся. Я, адказала каралева. Я, Джадзіс, апошняя каралева, каралева свету. Двое дзяцей стаялі моўчкі, дрыжучы ад сцюдзёнага ветру. У гэтым вінаватая моя сястра, сказала каралева. Яна вымусіла мяне гэта зрабіць. Хай праклён усіх сілаў будзе на ёй, но заўжды. Я была гатовая да міру ў любы момант. Я нават была гатовая захаваць яе жыццё, калі б яна толькі пакінула мне трон. Але яна не захацела. Яе гонар загубіў увесь свет. З пачаткам вайны было заключана пагадненне, што ніводзін з бакоў не будзе выкарыстоўваць магію. Але яна парушыла абяцанне. Што я магла зрабіць? Дурніца. Нібыта яна не ведала, што ў мяне больш магіі, чым у яе. Яна нават ведала, што я валодаю сакрэтам непапраўнага слова. Ці яна думала, што я не скарыстаю яго? А што гэта такое? Запытаўся Дыгары. Таямніца з таямніц, адказала каралева Джадзіс. Вялікія каралі нашага роду даўно ведалі, што ёсць слова, якое, калі сказаць яго з патрэбнымі абрадамі, знішчыць усё жывое, акрамя таго, хто яго вымавіў. Але старажытныя каралі былі занадта слабымі ды мяккімі. Яны звязалі сябе і нашчадкаў страшнай клятвай. Ніколі не шукаць ведання гэтага слова.
Я даведалася яго ў таемным месцы і заплаціла за гэта жахлівым коштам. Я не выкарыстоўвала яго, пакуль сястра не змусіла мяне. Я змагалася супраць яе ўсімі іншымі сродкамі. Кроў маіх войскаў лілася, як вода. Пачвара, подумала Полі. Апошняя вялікая бітва, сказала каралева, кіпела 3 дні. Тут, у самім Чарне. 3 дні я глядзела на яе якраз адсюль. Я не выкарыстоўвала сваю сілу, пакуль апошні мой жаўнер не загінуў. І тая праклятая жанчына, моя сястра, на чале сваіх паўстанцаў не паднялася да сярэдзіны вялікай лесвіцы, якая вяла ад горада да гэтай тэрасы. Яны наблізіліся да мяне. Яна зірнула сваімі жудаснымі подлымі вачыма і сказала: «Перамога!» «Так», — сказала я, — «толькі не твоя». І тады я прамовіла непапраўнае слово. У той жа момант я засталася адзінай жывой істотай пад сонцам. «А як жа людзі?» – выдыхнуў Дыгары. «Якія людзі, хлопчык?» – запыталася каралева. «Усе простыя людзі», – сказала Полі, – «якія нічога ніколі вам не зрабілі. Жанчыны, дзеці і жывёлы». «Ты не разумееш?» – перапытала каралева, працягваючы размаўляць з Дыгары. «Я была каралевай! Яны мае падданыя? Навошта ж яшчэ яны былі, акрамя таго, як спаўняць маю волю?» «Усё ж ім не пашанцавала», – сказаў Дыгары. «Я забылася, што ты толькі звычайны хлопчык. Ты не ведаеш, што такое дзяржаўныя справы. Ты мусіш зразумець, дзіця, што непрымальнае для цябе ці для іншага звычайнага чалавека прымальнае для такой вялікай каралевы, як я. На нашых плячах цяжар свету. Мы мусім быць вольныя ад усіх правілаў. Нам прыгатаваны вышэйшы і самотны лёс». Дыгары раптам узгадаў, што дзядзька Эндру ужыў менавіта такія ж словы. Але яны гучалі значна больш пераканаўча, калі іх вымавіла каралева Джадзіс. Магчыма, таму, што дзядзька Эндру не быў так асляпляльна велічны. «І што вы тады зрабілі?» – запытаўся Дыгары. «Я наклала моцны заклён на залу, у якой знаходзяцца постаці маіх продкаў. Таму я заснула сярод іх і магла спаць, хаця б прайшла 1000 год да таго, як нехта прыйдзе, ударыць у звон і абудзіць мяне. Гэта непапраўнае слова зрабіла сонца такім?» – запытаўся Дыгары. «Якім такім?» – мовіла Джадзіс.
вялікім, чырвоным і халодным. Яно заўсёды такое, адказала Джадзіс. Прынамсі сотні тысяч год. Ці ў вашым свеце сонца іншае? Так, яно меншае і жаўцейшае, і ад яго нашмат больш цеплыні. О, процягнула каралева. І Дыгары заўважыў на яе твары такі ж самы прагны выраз, які нядаўна бачыў на твары дзядзькі Эндру. «Значыцца, — сказала яна, — ваш свет маладзейшы». Яна замаўчала на імгненне, каб яшчэ раз паглядзець на спустошаны горад. Калі яна і шкадавала пра тое зло, якое зрабіла, то зусім не паказвала гэтага. Затым сказала: «Цяпер давайте выпраўляцца. Тут напрыканцы ўсіх вякоў занадта холадна». «Выпраўляцца куды?» — удваіх запыталіся дзеці. «Куды?» — здзіўлена перапытала Джадзіс. «У ваш свет, вядома». Полі і Дыгары ў жаху зірнулі адно на аднаго. Полі з самага пачатку не спадабалася каралевам, і нават Дыгары пасля таго, як пачуў усю гісторыю, адчуваў, што ўжо дастаткова даведаўся пра гэтую дзіўную жанчыну. Ён ніколі не запрасіў бы такога чалавека дадому. Яны хацелі выбрацца самі, але Полі не магла дацягнуцца да свайго пярсцёнка, а Дыгары не мог выправіцца без яе. Ён моцна пачырванеў і пачаў заікацца. «Аж свет? Я не ведаў, што вы хочаце адправіцца туды». «А для чаго яшчэ вас паслалі сюды, як не прывезці мяне?» — запыталася Джадзіс. «Я ўпэўнены, вам зусім не спадабаецца наш свет», — сказаў Дыгары. «Так, Полі, там вельмі сумна, няма на што паглядзець, праўда». «Хутка там будзе на што паглядзець, калі я стану кіраваць ім», — адказала Джадзіс. «Але вы не можаце, — сказаў Дыгары, — у нас усё не так, вам не дазволяць, ведаеце». Каралева пагарліва усміхнулася. Шмат якія каралі думалі, што здолеюць выстаяць супраць дому Чарна. Але яны все палі, і нават іхнія імёны забытыя. Дурны хлапчук. Не меней года, як я, з маёй прыгажосцю і магіяй пакладу ўвесь ваш свет да сваіх ног. Рыхтуйце свае заклёны і перанясіце мяне туды зараз жа». «Гэта проста жах», — сказаў Дыгар Полі. «Магчыма, ты баішся за свайго дзядзьку», — адказала Джадзіс. «Але калі ён ушануе мяне, то захавае жыццё і трон. Я не збіраюся змагацца з ім. Ён, відаць, вельмі магутны чараўнік, калі знайшоў, як даслаць вас сюды. Ён кароль усяго вашага свету? Ці толькі яго часткі? Ён увогуле не кароль», — вымавіў Дыгары.
Ты хлусишь, сказала каралева. Магія заўсёды перадаецца з каралеўскай крывёй. Звычайны чалавек не можа быць чараўніком. Значит, твой дядька вялікі кароль і вялікі чараўнік твайго свету. Дзякуючы свайму майстэрству, ён пабачыў мой твар у нейкім магічным люстры ці зачараваным возеры. І захоплены маёй прыгажосцю стварыў магутны заклён, які скалануў ваш свет да самых падвалінаў. Ён даслаў вас сюды праз бездань паміж сусветамі, каб знайсці маю прыхільнасць і прывесці мяне да яго. Адказвай! Так і было? Не зусім, адказаў Дыгары. Не зусім? Крикнула Полі. Ты што? Это ж суцэльная лухта ад пачатку да канца. Нягодніца! Закричала раз'юшаная каралева, павярнуўшыся да Полі і схапіўшы яе за валасы блізка да каранёў, дзе найбольш балюча, але зрабіўшы так, яна выпусціла рукі абодвых дзяцей. Давай! Гукнуў Дыгары, і Полі крикнула. Хутчэй! Яны засунулі рукі ў левыя кішэні, як толькі дзеці дакрануліся да пярсцёнка, увесь гэты вусцішны свет знік з вачэй. Яны імкліва несліся ўверх, цёплае зялёнае святло на іх галовамі набліжалася.